Падзеі напярэдадні рэферэндуму 95-га. Здарэнні, якія прывялі да разгону парламенту. У працягу размовы з дэпутатамі Вярхоўнага Савету 12-га склікання Сергеем Навумчыкам і Юрасём Беленькім. Баевікі ў чорных масках з разгону, як ваўкі, накінуліся на дэпутатаў, якія сядзелі адзін каля аднаго, взяўшы за рукі. Бачна, як дэпутатаў збіваюць, круцяць ім галовы, выцягваюць за рукі і ногі. Фактычна адбыўся дзяржпераварот. Лукашенко мусіць быць адхілены ад абавязкаў прэзідэнта. І калі б тады Грыб заняў тую пазіцыю, якую ён займаў першыя 2 гадзіны. Вядома, чым Лукашенко пераканаў Мячеслава Грыба? Я думаю, што ён проста яго напалохаў. Ён яму сказаў, што я збіў гэтых 19, я пайду далей. Наступствы 20 гадоў за Лукашенком. Я думаю, что это были для нации страшные гады. Экономика валится, технологичная отсталость. Я как экономист уже говорю. Повеличивается, населенство на 500 000, тем более скоротилось, хворобы нарастают. 2 на 2. Прэм'ернае выданне. У аўторак о 21:50.